падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжа мы адпраўляемся разам з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі, а па дарозе слухаем сваё. Шановному панству дзень добры. Вось полем, лесам, пералескам, дзе на машыне, дзе пешшу, дабраўся я з Божай дапамогаю да вёскі Слаўнае. Ну, а у нас на Беларусі ёсць аж 3 вёскі з назвой Слаўнае. Вось гэтая вёска знаходзіцца ў Мсціслаўскім раёне Магілёўскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Гісторыкі тапанімісты, шановнае панства, кажуць, што гэта вёска Слаўная завецца так таму, што тут калісьці вось, значыцца, адбылася нейкая значная гістарычная падзея. Ну, але што за падзея тут калісь адбылася слаўная, пра гэта яны маўчаць. Ну, але я вам хочу сказаць, шановнае панства, што падзей тут слаўных даволі шмат было. Ну, гэта ж старажытная Мсціслаўшчына, гэта ўсходнія землі, а вось нашай бацькаўшчыны. І хлопцы мясцовыя тут неаднойчы браліся вось за мячы, ставалі плячо ў плячо, каб супрацьстаяць вось гэтай навале з усходу. Не раз і не два вось маскоўскае войска парушала межы нашай бацькаўшчыны і ўрывалася на нашу тэрыторыю, і тут ішлі моцныя баі. Але вось самая страшная вайна з Масквою, гэта пачалася ў 1654 годзе. Вось 18 ліпеня 1654 года маскоўскае войска пад камандаваннем Трубецкога падышло да Мсціслаўля і ўзяло яго ў кальцо. І 4 сутак ішлі непрерыўныя баі. А вось на 5-е суткі маскоўцам удалося зламаць абарону, і яны уварваліся ў горад. І ў дакументах сказана, што баярын і ваявода Алексей Никитич Трубецкой са таварышчамі горад Мсціслаўль взялі, высеклі, вырезалі, а людзей пабілі более 15 000. Вось такая неслаўная бітва для нас была ў 1654 годзе тут. Падчас той вайны і пасля вайны, калі сустракалі каго і ён казаў, што ён з Мсціслаўшчыны, то такіх людзей называлі недасекамі, таму што тут было высечана і выразана ўсё. Уявіце сабе, што падчас 13-гадовай вайны на Мсціслаўшчыне загінула больш да 70% мясцовага насельніцтва. І
І вось пасля вайны ўжо 13гадовай гэта людзі вярталіся на свае селішча і будаваліся. Ну і вось першая узгадка пра гэтую вёску слаўная звязана менавіта з будаўніцтвам і з будаўніцтвам тут храма. А вось некаторыя кажуць, што ўпершыню вось тут храм у вёсцы быў збудаваны, і вёска ўпершыню згадваецца гэта напрыканцы 13гадовай вайны у 1664 годзе. Ну але па афіцыйнай версіі, што храм тут у вёсцы гэтай слаўнай збудавалі ў 1675 годзе, ужо пасля 13гадовай вайны. Мясцовыя жыхары з вусна ў вусны перадаюць легенду, што храм тут вось першы збудаваў нейкі князь Лабуш. Што за князь Лабуш такі быў, пра яго ніхто нічога не ведае. Можа, гэта быў добры ваяр які падчас вайны вось той з маскоўцамі тут у нераўным баі бітву іх выйграў, а слаўную перамогу тут атрымаў. І пасля вайны прыехаў сюды і вось пабудаваў тут храм у падзяку Богу, што жывы застаўся ў той вайне і ў памяць пра сяброў сваіх. Вось і месца гэта назваў слаўным. Вось тут, на гэтым самым месцы, калісьці і збудаваў той князь Лабуш храм. Ну, а вось гэтая царква на старым тым месцы была пастаўлена, кажуць, ужо ў першай палове 19 стагоддзя тут. Ну і трэба сказаць, шаноўнае панства, што вось на ўсходняй Беларусі вось драўляных храмаў, што высталі ўсе войны, амаль не засталося. І то, што гэты храм вось цалкам захаваўся і не быў пашкоджаны, гэта вось проста цуд нейкі. Вось гэта царква, яна ўнесена ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. У правым куце царквы тут вось захавалася яшчэ каменная пліта, і мясцовыя жыхары расказваюць, што менавіта тут пад гэтай плітою і пахаваны той князь Лабуш, што збудаваў тут калісьці храм першы на гэтым месцы. Ну і вось гэты храм, ён дзейнічаў пры саветах на пачатку, але ў 1930-х гадах бальшавікі храм закрылі і ператварылі яго ў зернесховішча. Тут зерне ссыпалі, прывозілі. Але расказваюць, што ўсе абразы, якія віселі тут на сценах, ніхто не кранаў. Зерно ссыпалі, але храм, які быў, такі і заставаўся. І вось падчас Другой сусветнай вайны храм гэты зноў аднавілі, і з таго часу ён так і больш не закрываецца. І тут ідуць набажэнствы.
На пачатку, шановнае панство, вось гэтая царква, яна стаяла ў іншым месцы, у вёсцы Глінне. Ну і вось з Гління мясцовыя шляхцічы іванькаўскія, якім належала і гэтая вёска, і Глінне, іх маёнтак быў у Курманава. Вось, і яны з Гління перавезлі сюды, на старажытнае месца паставілі гэтую царкву, вось зруб. Мусіць, тая старенькая зусім уже царква была, яе разабралі. Ну, чаму шляхцічы іванькаўскія перавезлі з Гління царкву сюды, тут паставілі? Ніхто не ведае. Ну, мясцовыя кажуць, што ім было бліжэй як бы ездзіць сюды у слаўную царкву, чым у Глінне, з Курманава. Там цэнтр маёнтка быў. Гэта адсюль кіламетры 3. Ну, але мне, шановнае панства, здаецца, што вось яшчэ ў старой царкве тут быў хтосьці пахаваны са шляхцічаў іванькаўскіх. І вось за саветамі нейкія пустадомкі былі, падкапаліся пад царкву, вось залезлі ў склеп і, кажуць, знайшлі там шаблю і выцягнулі адтуль. Ну, што яны яшчэ там знайшлі, пра гэта ніхто не ведае, які не ведаюць, куды тая шабля дзелася. Шляхцічы іванькаўскія, што жылі тут каля Курманава, былі даволі такія багатыя. У іх усю Курманава стаяла сукнавальня, бровар. Тут вось на рэчцы ўнізе ў іх стаяла 2 млыны, было 2 карчмы. Ну, але калі сюды ў 1917 годзе прыйшлі бальшавікі, то шляхцічы іванькаўскія пакінулі вось свой маёнтак, а бальшавікі гэты маёнтак разрабавалі і спалілі. Дык вось у паноў іванькаўскіх служыў кухарам хлапец вось суседняй вёскі малая багацькаўка Іван Гарэцкі. А тут, у гэтай вёсцы слаўнае, нарадзілася, вырасла і жыла Еўфрасінья Папова. Іван з Ефрасіняй пабраліся шлюбам, у іх нарадзіліся дзеці, і адзін з іх сыноў, Максім Гарэцкі, стаў актыўным дзеячам беларускага нацыянальнага адраджэння і адным з лепшых пісьменнікаў Беларусі. З гэтай вёскі слаўнае, шановнае панства, паходзіць маці нашага класіка Папова Ефрасінья Міхайлаўна. І вось тут, у гэтай святаільінскай царкве, бацькі Максіма Гарэцкага вянчаліся, бралі шлюб. І вось тут, у гэтай царкве святаільінскай слаўным, хрысцілі Максіма Гарэцка. І сюды, у гэтую царкву, ён прыходзіў на набажэнствы, калісьці разам з маці. Wieczność dziecię radowała żołczyna, kara serca dziecię. Максім Гарэцкі вось гэтую вёску слаўнае узгадвае ў сваёй камароўскай хроніцы. Ну, але там ён яе называе сяло Хорошае. Ну, а шляхцічы іванькаўскія ў камароўскай хроніцы апісваюцца пад прозвішчам паны Шклянскія. Ну, і ёсць апісанне царквы гэтай ў ягонай п'есе «Антон». Ну, Максім Гарэцкі вельмі любіў сваю ось малую радзіму. Максім Гарэцкі любіў сваю бацькаўшчыну Беларусь. Ён любіў жыццё. Максім Гарэцкі пісаў: «Я жыць хачу вольным жыццём, жыццём радасці, весёлага смеху і ўсяго таго, што творыць гармонію жыцця». Але вось бальшавікі вольна жыць нікому не давалі. Яны нікому не давалі вольнага жыцця. І 10 лютага 1938 года у Вязьме адзін з лепшых пісьменнікаў Беларусі бальшавікамі быў расстраляны. Вось гэтыя могілкі вёскі слаўныя знаходзяцца адразу за царквой. І тут, на гэтых могілках, пахаваныя родзічы Максіма Гарэцкага па маці, па кудзелі, Паповы.
У 1930-х годах бальшавікі арганізавалі тут калгас, які назвалі так па-бальшавіцку «бязбожнік». Ну, а раз ты бязбожнік, значит, парушай заповеди Божие. Забівай, крадь, чужалож, ближняга свайго здай у НКВД, што вось гэтыя бальшавікі-бязбожнікі і рабілі. Дарэчы, вось, калі вы будзеце ў Гародні, зайдзіце там абавязкова ў праваслаўную Святапакроўскую царкву. Там ёсць святыя абразы, вось на якіх намаляваны гэтыя бальшавікі-бязбожнікі, што забіваюць святароў. Гады уладарства бальшавікоў-бязбожнікаў, конечно, далі свой плён. І вёскі нашай беларускія знікаюць. І вось у слаўным ужо ніхто не жыве. І толькі на святы людзі сюды прыязджаюць у царкву на набажэнствы. Что ты спишь, что ты снишь, белорусский сын? Глянь, устали все, як свет Божий велик. Толькі ты, брат один, як забитый ляжешь, и на долю свою не встаешь, не ходишь. Глянь, сходить ужо зорка правды святой. Моня волю беду свою сніме рукой. Дык проснися уже, белорусский сын. Глянь, устали усе, як свет Божий велик. Вёска слаўна, она вось знаходзіцца на ўскрайку урочышча Цёмналесся. І тут вось каля вёскі вельмі шмат б'е крыніц. Вось раней святыя ж крыніцы ўсё спрабавалі асушыць, лілі туды мазут, каб людзі воду не бралі ў крыніцах святых. Ну а сёння крынічкі адраджаюць. І дасць Бог, адродзіцца і вёска наша беларуская, і загамоніць, зашуміць вось шчэбетам дзіцячым і народзіць талентаў. А вёска наша яшчэ якія будуць не знішчаць мову матчыну, а будуць праслаўляць мову зямлі сваёй роднай Беларусі. Да пабачэння!